На экспозиции представлены фотоапараты, фотокассеты, копіявальныя рамкі, станкі для сушкі негатываў і многае іншае, што магло б спатрэбіцца для стварэння фатаграфій у канцы 19-га, сярэдзіне 20-га стагоддзя. Аднак основой выставы з'яўляецца фотаздымак и его формат. В основу выставки заложена идея именно проследить за развитием фотографии, потому что фотография для нас всегда является источником памяти, но не только она может нести информацию, а также ее размер. От размера фотографии можно понять, к какой эпохе она относится, к какому времени, какими, может быть, фотоаппаратами, средствами она снималась, и, соответственно, соотнести и понять, что она могла собой представлять. У тыя часы да працэсу фатаграфій падыходзілі вельмі адказна. У газеце знаходзілі аб'явы фотографаў, падобна аб'явы таксама можна ўбачыць на экспазіцыі, і ў абумоўлены час сустракаліся з майстрам у фотосалоне, што было для сучаснікаў цэлай падзеяй. Фотография не могла являться быстрым событием, это всегда долгие подготовки, потому что, во-первых, это дорого, и это из-за этого редко, во-вторых, сам процесс фотографии тоже обработки долгой, поэтому, когда собирались фотографы, уже обычно и красиво одевались, и вот ехали. У фотосалоне абавязкова быў стол, за якім агаворвалі ўмовы, нюансы, кошт фатаграфій, а таксама прысутнічаў туалетны столік, каб дамы маглі апрануць упрыгажэнні і правесці фінальную падрыхтоўку. Ну и, естественно, сама фотозона. Сама фотозона могла добавляться несколькими задниками. То есть можно было один задник поменять на второй. Примерно в таком виде. В основном это была какая-нибудь такая подставочка, этажерка, стул, сидя, висит. Позы в основном были одинаковые, прописанные. З часам мяняліся фарматы, і працэс станавіўся прасцей, а фатаграфія больш даступнай. Напрыклад, на выставе можна ўжо ўбачыць фотоапарат FED і фатаграфіі, зробленыя ў 50-х-60-х гадах мінулага стагоддзя, якія ў многіх захоўваюцца ў сямейным фотоальбоме. Выставу «Фармат памяці» могуць наведаць усе ахвотныя да 29 жніўня.